Раніцай 26 лютага жыхары Гомля паведамляюць аб пралёце дрона над горадам. Гомель, што гэта ў нас уже трэці раз ляціць такое і гудзіць моцна. У савецкім 3 дроны зранку. Спакойна па небе над дзіцячым садком у дварах ляцелі, нізка даволі. Пазней стала вядома, што ўслед за дронам вайскоўцы адправілі верталёт, піша Флагшток. О 10 гадзіне ранку тэлеграм-канал «Говорит Гомель» Гомельшчына, які звязвае з уладамі, апублікаваў меры бяспекі пры выяўленні дронаў. Неабходна захоўваць спакой. Схавацца ў капітальным будынку далей ад вокнаў. Таксама папярэдзіў аб крымінальнай адказнасці за любую здымку і публікацыю фота і відэа. Журналіст Люстэрка патэлефанаваў вайсковаму камісару пад выглядам звычайнага грамадзяніна. Гэта заняткі ідуць. Нашы нешта запускаюць? Так, не хвалюйцеся, усё ў парадку. Гэта значыць, вы ведаеце ўсё пад кантролем? Так. Беларусь – другая ў свеце краіна пасля Украіны, якая найбольш терпіць ад расійскіх дронаў. З пачатку лютага ў Беларусь заляцелі мінімум 3 расійскія баявыя дроны, паведамляе Флагшток. Улады Беларусі прыхоўваюць гэтыя звесткі.